Як ужо пачулі, мы прыехалі да вас, ну не амаль што здалёк, але тым не менш трошкі праехалі з Браслава. Не хочу хваліцца, але тым не менш нельга не сказаць аб тым, што браслаўская парафія вельмі багатая, а менавіта на таленты, ды і ўвогуле у яе многа багацця. Але што менавіта натхняе браслаўчан менавіта на такія культурныя подзвігі, а менавіта тое, што сярод нас, сярод браслаўскага краю ёсць шмат азёр, і менавіта гэта натхняе. А таксама ёсць яшчэ асаблівая апека Маці Божай браслаўскай, нашай уладаркі. Менавіта яна асвячае усімі ласкамі нас у кожны час. Сёння мы, так скажем, некалькі ўжо дзён святкуем свята Божага нараджэння і таксама каляды, і менавіта гэтым узносім нашыя сэрцы да Бога, які полюбіў нас аж до таго, што сышоў менавіта ў вобразе свайго сына на зямлю. Разважаем, як гэтая любоў кранае ўсіх, і у маленькім дзіцяці бачым моц перамогі. Менавіта аб гэтым будзе наша выступленне. Добрый день, дорогие сябры! Сегодня мы с вами перенесемся в ту самую ночь. Ночь после Божьего нараджения. Памятаете, как анёлы обещали пастухам великую радость, как мудрецы пришли поклониться немовляти. А что было после? Что отбывалось в тем самом храме, где народился Иисус? Давайте послухаем, бо нават жывёны маюць што расказаць пра гэтую святую ноч. Что там когось ловят? Я думаю, злодіяв. Что там здарилося? Ну що за шум? Кого зловили? Вельми цікаво. Ой, что я бачила, что я чула? Это просто жах некий. А что мову займають? Что робится на улицах? Ти говориш хутчэй. Царь Ірод загадав усіх немовляток у нашому городі забити. Який жах! Сапраўды жах! Ось і помчала хутчэй сюди розповісти вам про гэта. Што ж гэта дзеецца? Як же ж добре, що наш господар не має немовляті. А пам'ятаєте, у нас тут ночова у ній. Нічого не розумію. Ну а ти би розумієш, що до чого? Ну... Так, ясно. Чакайце. Здаецца, я штосьці прыгадваю. У дзяцінстве, калі я быў зусім маленькі, мой дзядуля распавёў мне паданне, якое чуў ад свайго прадзеда, а той ад свайго прапрадзеда. Дык сказаў мне такія словы. Голас чуцін у раме, лямант і горкае галашэнне. Рахіль плача па дзецях сваіх і не хоча суцешыцца, бо іх няма. А што гэта значыць? Ну, калі звярнуцца да падання майго прадзеда, які меў іх шмат. Чуеш? Можа, не будзем. Мы з вами, так бы мовіць, сведкі злому эпоху ў ходзе гісторыі. Чуеш, асёл, ты б сказала, як прасцей. Думаецца мне, што на свет нарадзіўся збаўца. Ой, і я так само маю, што вам расказаць. Калі я пасвілася да поля, нам авечкам з'явіўся анёл. Мы так спалохаліся яго ззяння. А ён, не бойцеся, я абвяшчаю вялікую радасць, якая будзе усім людзям. Сёння у горадзе Давіда нарадзіўся збаўца, які ёсць Христос Господь. І я прыбегла сюды. І якая ж радасць убачила у яслях немаўля у пялюшках. Ага, зараз. Та ён ляжаў проста ў маей кармушцы. Да ўсяго ты яшчэ пастухоў сюды прывяла. Пастухоў жа
ведаю, то былі вешуны з усходу, вельмі мудрыя людзі. Пэўна ж, праз усю ноч спаць не давалі. То пастухі, то вучоныя нейкія, і чаго ім не спіцца? Дазвольце удакладніць, шановны козёл. Перад тым, як пайсці, яны пакланіліся і ўзнеслі хвалу нашаму каралю. Ты якому каралю? Каралі нараджаюцца ў палацах, а не ў хлявах. Ездзяць на найлепшых скакунах, а не на аслах. Цішэй, даражэнькі, цішэй, можа мае звесткі вырашыць спрэчку. Адным вухам я чула размову коней і верблюдаў, на якіх прыехалі гэтыя людзі. Яны сцвярджаюць, што іх сюды прывяла яркая зорка. О, віфлеемская зорка! Можа, яна нібы проста свяціла ў наш дом? Гэта тая, што праз всю ноч свяціла мне ў вочы? Ты няма яе! І не было! А што там у мяшках было? Хто бачыў? Ну, я бачыў. Што ж там было? Я не так, как усё і бачыў. Будзе табе бык. Ты ж быў бліжэй за ўсіх. Из-за твоей вины никто ничего не мог бачить. Ну, там нешта блішчэла і пахла. Напэўна, нейкі скарб. Так, здзейснілася яшчэ одно паданне добрага, вядомага і шаноўнага майго прадзеда. І упаўшы, пакланіліся яму і, адкрыўшы скарбы свае, прынеслі яму дары – золата, ладан і смірну. Вось дзіва, супадае. Усё так, як бачыў бык. Да чаго ён там мог бачыць у цемры? Я ўсё бачыў. Добра, добра. Бачыў, дык бачыў. Хто ж спрачаецца? Ніяк не разумею, навошта Ірод хацеў забіць нашае немаўляце? Зайздрасці, даражэнька, зайздрасці, бо немаўля гэтае павінна стаць каралём Юдэі, якім цяпер ёсць Ірод. Нічога не разумею. Чым немаўля можа пагражаць бяспенцы Ірода? Дык яно вырасце. А можа, пакуль мы тут разважаем, наша немаўля ўжо схапілі. Што з ім будзе? Мы павінны яму дапамагчы. Так, я, напрыклад, могу выбіць гэтыя вароты. Цішэй, цішэй, яны ўжо далёка. Паданні кажуць, што ратаваныя будуць у Егіпце. Ось, ужо і раніца. Але чаго мы сядзім? Мы павінны ісці і расказаць усяму свету пра цудоўнае здарэнне, якому былі сведкамі. Усё жыццё крыніцы праўды былі для мяне паданні і запаветы маіх продкаў. Цяпер і я маю што распавесці наступнаму пакаленню. Я іду пісаць летапісы. Ой, а у нашего веча вроде столькі галоў, і ніхто з іх не ведае, што свету нарадзіўся збаўца. Я пабегла. Бег! Ну, а мне? Ну, а я? Ну а ты, бык, пойдешь со мной. Постоишь побач, если что такое, подсветишь. Повинен и я ж засвечусь. Я бачу самого короля. Так і кожен атрымаў сваё заданне. І конь, і асёл, і нават упарты козёл. Бо калі ў сэрцы запалілася вера, яе нельга трымаць толькі на сябе. Трэба ісці і сведчыць іншым, што ў свет прыйшло святло. Пасля нараджэння Хрыста жывёлы пашлі, але іх словы засталіся. Яны таксама былі сведкамі цуду. І, можа, нават лепш нас адчулі, што такое любоў, пакора і радасць. Хочаце быць як яны? Проста адкрыйце сердце. І Бог знойдзе ў ім месца. Вось так адбывалася ноччу святой, у простай Бэтлеемскай стаенцы малой. А мы, пастушкі,
хутка до людей пошли, з радосної вести, бо збавця знайшли.